У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Падлёзны мікрааўтобус збіў на край праезжай часткі 3 16-гадовых падлеткаў. Адзін хлопец, 11-класнік мясцовай школы, ад атрыманых траўм загінуў, двое яго сяброў аднагодак дастаўлены ў бальніцу. Абставіны здарэння высвятляюць следчыя. З падлеткамі сустрэлася і наша здымачная група. Дарожна-транспартнае здарэнне адбылося о 9 гадзіне вечара недалёка ад Лёзна на аўтадарозе Р-21 Віцебск, мяжа Расійскай Федэрацыі. Мікрааўтобус рухаўся ў бок Смаленска, падлеткі ішлі ўздоўж дарогі. У лічаныя секунды апынуліся пад калёсамі. Адзін з хлопцаў загінуў на месцы. Двух з траўмамі рознай ступені цяжкасці хуткая даставіла ў раённую бальніцу. Зараз яны знаходзяцца пад наглядам медыкаў, праходзяць курс лячэння. Состояние больных было удовлетворительное. Поступили с диагнозом ЗЧМТ, сотрясение головного мозга, закрытый перелом кровцового ушиб почки, у Киртию закрытый перелом 9-го ребра слева. Состояние на сегодняшний день удовлетворительное. Проходит лечение у нас в хирургическом отделении. Момент аварии подлетки не памятуюць, кажуць, што асэнсавалі, што адбылося по дарозе ў бальніцу. Тое, што засталіся жывыя, называюць цудом. Скорую сели. Двери закрываются, смотрю, друг еще лежит в канаве. Я говорю, а чем мы его не забираем? Говорят, типа, все. Я спрашиваю, что все? Сказали, типа, умер. Сразу, паника такая, небольшая началась. За рулем быў вадзіцель аднаго з таварыстваў з абмежаванай адказнасцю, 39-гадовы жыхар Віцебска. По факту аварии узбуджена криминальная справа. В ходе работы на месте происшествия следователями произведен осмотр, назначены необходимые судебные экспертизы, допрошены свидетели. У водителя автомобиля изъяты биоанализы. По предварительной информации, все участники дорожно-транспортного происшествия были трезвы. В настоящее время расследование уголовного дела продолжается. Следователи продолжают выяснять все обстоятельства произошедшего. Зараз жыццю і здароўю хлопцаў нічога не пагражае. В бліжэйшыя дні яны правядуць у бальніцы. Абставіны смяротнага дарожна-транспартнага здарэння высвятляюць следчыя. З наступленнем вясны сітуацыя на дарогах ускладнілася. Па аператыўнай інфармацыі, за апошні месяц у рэгіёне у дарожна-транспартных здарэннях пацярпелі 8 дзяцей і падлеткаў. Юлія Устінова, Марына Рамановска, Александр Прыстаўка. Навіны, Лёзненскі раён. Чарнобыльская трагедыя вачыма дзяцей. Прабудзіць пачуцці і паказаць горы і пакуты тых, каму давялося перажыць самую жудасную тэхнагенную катастрофу 20-го стагоддзя. Экафестываль школьных тэатраў «Агітбрыгад» распачаўся ў Віцебску. Сёлета ён прысвячаецца 30-й гадавіне аварыі на ЧАЭС. На працягу 2 дзён больш за 40 калектываў з усіх рэгіёнаў вобласці выступіць на сцэне абласнога палаца дзяцей і моладзі. Мы хотели показать эту трагедию с другой стороны, со стороны внутри всей этой катастрофы. То, что ощущали люди, то, что переживали в эти моменты. И конкретно взяли историю женщины Людмилы Игнатенко и ее мужа. Он был пожарным, и в случае катастрофы его вызвали на пожар, не предупредили, и он получил большую дозу облучения и потом умер. Педагоги и дети сами разрабатывают сценарии, и здесь уже представляют на суд нашего жюри. Все представленные здесь коллективы – это победители районных этапов экофестиваля. Здесь у нас представлены лучшие. Акцёрскае майстэрства, пастаноўку спектакля, а таксама касцюмы і сцэнічнае афармленне ацэніць кампетэнтнае журы. Лепшыя школьныя калектывы будуць азначаны дыпломамі. На Віцебшчыне настаў гарачы сезон, пачаліся палы сухой травы. Толькі ў Бешанковіцкім раёне напярэдадні адбіліся 3 ўзгаранні на плошчы каля 5 гектараў. У вёсцы Жданова мясцовы жыхар запаліў смецце. З-за моцнага ветру загарэўся кінуты дом з пабудовамі. Пажарным спатрэбілася 2 гадзіны, каб патушыць пажар. У адносінах да вінаватага пачаўся адміністрацыйны працэс. З наступленнем цяпла ў вобласці ўжо адбыліся 9 узгаранняў сухой травы. Ратаўнікі нагадваюць, што за выпальванне сухой расліннасці прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. Памер штрафу складае да 8 мільёнаў рублёў.
У Віцебску затрымалі фальшываманетчыкаў, якія з сапраўдных 5-доларовых купюр рабілі фальшывыя 50-доларовыя. Збываць падробкі зламыснікі пачалі ў канцы мінулага года. У асноўным на іх воду патрапілі тыя, хто купляў долары на вуліцы. Як здавалася, па больш выгадным курсе. На вобмацак падробка нічым не адрознівалася ад сапраўднай купюры. У той жа час вызначыць фальшыўку можна было і няўзброеным вокам. Партрэт амерыканскага прэзідэнта заставаўся з 5-доларовай купюры, а прозвішча было перапісана. В ходе предварительного расследования установлено, что указанные граждане сбыли на территории города Витебска поддельные денежные билеты $50 США каждый. На общую сумму $1850 США, всего 37 денежных билетов. В настоящее время предварительное расследование продолжается, выясняются все обстоятельства уголовного дела и проверяется причастность к совершению данного преступления иных лиц. На обороте в углах измененный номинал 50 и по сторонам и сверху ближе к углам оригинальный номинал 5, то есть 5. И опять же прописаны буквами измененный номинал. Зараз затрыманыя знаходзіцца пад вартай, узбуджана крымінальная справа. Зламыснікам пагражае ад 7 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці. Працягваем выпуск. У Віцебску сёння стартуе міжнародны фестываль сучаснай харэаграфіі «Зрабі крок наперад». У 6-й раз горад над Двіной на 4 дні стане цэнтрам фееры, аб'яднаўшы мацнейшых танцораў з 21 ВНУ Беларусі, Расіі, Украіны і Казахстана. Праграма фэсту ўключае ў сябе 2 конкурсныя блокі, дзе калектывы прадставяць свае нумары ў стылі шоу-данс, скрам, джаз-фанк, хіп-хоп. Акрамя таго, гледачы змогуць акунуцца ў загадкавы свет аднакных балетаў на тэму «Геаметрыя пачуццяў». Чтобы организовать фестиваль подобного уровня, необходимо вложить большую массу труда, силы. И в этом году, конечно, мы внесли несколько фишек. Федерация профсоюзов Беларуси инициировала акцию «Год культуры. Танец каждому». Она заключается в том, что каждый желающий города Витебска может посетить бесплатно, совершенно бесплатно наши концерты, конкурсные дни. Асноўнай конкурснай пляцоўкай міжнародных танцавальных спаборніцтваў стане сцэна нацыянальнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа. Пачатак мерапрыемстваў запланаваны на 18 гадзін. Наша тэлекампанія пакажа відэаверсію фестывалю сёння на тэлеканале Віцебску 20 гадзін 15 хвілін. Першае агульнакаманднае месца заваявалі прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў Віцебскай вобласці на чэмпіянаце Беларусі па ушу, які прымаў абласны цэнтр. На рахунку нашых землякоў 6 узнагарод, 3 з якіх залатога гатунку. Як нашы спартсмены пракладвалі сябе шлях на чэмпіянат Еўропы, у рэпартажы Сергея Місурагіна. На працягу апошніх гадоў сярод аматараў усходніх адзінаборстваў Віцебскай вобласці на слыху заўсёды былі тэквандысты. Прадстаўнікі алімпійскага віду спорту дамінуюць на рэспубліканскай арэне і заваёўваюць медалі на міжнароднай. У параўнанні з гэтым мясцовая федэрацыя ўшу знаходзілася ў цені, але, як высветлілася, заслуг у яе спортсменаў таксама хапае. Около 5 наших спортсменов входит в состав национальной сборной. Вот, очень хорошие весовые категории здесь: 60 килограмм, 65 килограмм, 75 килограмм. Белых Юрий – претендент на отбор на чемпионат Европы, который пройдет в Москве 15 мая. Чэмпіянат Беларусі па ушу саньда сабраў у Віцебску 150 спартсменаў, і сапернікаў не трэба было дадаткова матываваць. Перамога на спаборніцтвах адкрывала ім прамы шлях у зборную Беларусі, якая ў маі выступіць на чэмпіянаце Еўропы ў Маскве. Для віцебляніна Артёма Сверкунова гэты старт стаў першым вопытам выступлення сярод мацнейшых спартсменаў краіны. Пакуль ён перамагаў толькі на абласных спаборніцтвах, і першы блін не стаў камяком. Артём заваяваў сярэбраную ўзнагароду. Самое первое пришлось вес скидывать много, из 90 килограмм до 85. Вот это была самая большая загвоздка. Так, в принципе, акцент больше всего делали на ударную технику рук и ног, а по борьбе я не силен, так что старался делать больше акцент на ноги. А вось віцеблянін Юрый Белых з'яўляецца нумаром 1 у зборнай Беларусі у вагавой катэгорыі да 65 кілаграмаў. Хлопец толькі год займаецца ўшу саньда, але мае за плячыма багаты вопыт заняткаў усходнімі адзінаборствамі. Знайсці проціяддзе супраць яго прыёму мала каму пад сілу. Раньше боевым самбо занимался, рукопашкой, боксом, немножко грэпплинг, джиу-джитсу. Вот. Сейчас выполнил разряд мастера спорта по ушу саньда, по самбо мастера спорта выполнил. Ну, в
в последующем жду от себя также результатов спортивных. Акрамя Юрыя Белых на вышэйшую прыступку п'едэстала гонару ўзняліся віцебляне Сергей Загужэльскі і Аксана Бельчыкова. Паралельна з дарослымі спаборніцтвамі ладзілася і першынство Беларусі па ўшу. На ім зборная каманда Віцебскай вобласці заваявала другое месца ў агульнакамандным заліку. Сергей Мусурагін, Леонид Табола, навіны Віцебска. Гульня як дарослае жыццё. У віцебскім санаторным яслі-садзе нумар 42 дзеці замест казакоў-разбойнікаў гуляюць у банк і турыстычнае агенцтва. Спецыяльны куток для сучасных дзіцячых забаў з'явіўся ў садку нездарма. Наш корэспандэнт Настасья Броўка даведалася, у што зараз гуляюць нашы дзеці. Пачалося ўсё з гульні ў турыстычнае агенцтва. Маленькім вандроўнікам так лепей было вывучаць навакольны свет. Гульня так спадабалася, што побач з турагенцтвам адчынілі і аддзяленне банка. На вандроўкі патрэбных грошай. Цяпер нават у мясцовым салоне прыгажосці можна разлічыцца пластикавай карткай. Детям эта тема близка, потому что деньги – это рядом, это близко, это магазин, это почта, это все виды оплат. Дети познакомились с такими понятиями, как платежная карточка, кредиты, платежи и даже с понятием, с таким интересным словом депозитарий. Спачатку дзецям распавялі, навошта патрэбны крэдыты, як карыстацца банкаўскай карткай і што такое пін-код. Цяпер хлопчыкі і дзяўчынкі замацоўваюць веды ў гульнях. Вводите пароль. Ваши деньги оформлены на карточку. В разные времена, в разные эпохи дети играют, отражают в своих играх именно то время, ту эпоху, в которой они проживают. И в игровую деятельность широко вошли игры с новым содержанием. Это игры, такие игры, как «Спасатели», «МЧС», и вот турагентство, и в частности «Игра-банк». Дзіцячыя гульні, дарослы сусвет у мініяцюры. Нават па выбраных ролях хлопчыкаў-дзяўчынак можна прадбачыць гендернае размеркаванне ў розных прафесіях у будучым. Позицию руководителей банка берут наши девочки. Мальчики выбирают на себя роли охранников, инкассаторов. Когда я вырасту, я хочу работать в банке. Я уже много чего знаю. И я хочу себе взрослую карточку, как у родителей. Між тым, старая добрая гульня дочкі маці не збіраецца здаваць пазіцыі. І хоць сучасная матуля ў дзіцячай гульні карыстаецца паслугамі салону прыгажосці, мае банкаўскую карту, яна ўсё такая ж пяшчотная і клапатлівая. Настасья Броўка, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Са звалкі ў мастацтва супрацоўнікі аўтобуснага парка нумар 1 Віцебска ўпрыгожылі тэрыторыю прадпрыемства незвычайнай экспазіцыяй. Месца на лаве заняў жалезны чалавек, зроблены са старых запасных частак аўтобусаў. Зваршчыкі прадпрыемства ўдыхнулі другое жыццё некалькім дзясяткам спісаных дэталяў. Ад ідэі да реалізацыі ім спатрэбілася ні многа ні мала каля 2 тыдняў. Все еще сделано скульптуру, чисто отходы производства. То бишь ненужные шестерни от двигателей, ненужные шестерни от... То бишь коленвалы, карданные валы, распредвал, ну, в общем, все, что находили именно выброшенное, утилизированное, все воплотили в жизнь. Гэта не адзінае тварэнне на тэрыторыі аўтапарка. Месяц таму тут у прамым сэнсе слова увекавечылі легендарны Ікарус. Апошні аўтобус эпахальнай маркі адправіўся не на задворкі аўтапарка, а стаў сапраўдным экспанатам. Віцебскі вестнік стаў бліжэй. У абласным цэнтры стартаваў новы праект тэлерадыёкампаніі «Віцебск» сумесна з гарадскім цэнтрам культуры. Штодзень па буднях на вялікім экране на плошчы Свабоды ў эфір будзе выходзіць выпуск навін. Трансляцыя віцебскага вестніка запланавана на даволі зручны час. Прасачыць за падзеямі в вобласці можна будзе о 6 гадзіне вечара, нават па дарозе дадому. На гэтым наш выпуск завершаны. Прагноз надвор'я прадстаўляе кампанія «Макдональдс». Шчасце паўсюль, дзе ёсць Хэппі Міл. Адкрывай, весяліся, вывучай. Супер крутая! Супер мощная! Супер быстрая коллекция игрушек Skylanders Superchargers в новом Хэппи Мил!
У ближайшие сутки по области чакаецца пераменная воблачнасць, ночью пераважна без ападкаў, днем по заходняй палове кароткачасовыя дажджы, месцамі навальніца. Вецер паўднёва-ўсходні 4-9 метраў за секунду, пры навальніцы парывы до 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 2,7, днем 15-20 градусаў вышэй за 0. У Віцебску чакаецца пераменная воблачнасць, без ападкаў, тэмпература паветра ўначы плюс 2-4, днем 15-17 цяпла.